Добре, я адзін з удзельнікаў вечарыны і я шпіён. Усе астатнія на вечарыне боты. І сочачы за паводзінамі ўсіх астатніх і шукаючы дробныя візуальныя прыкметы, ты павінна знайсці, кім я кірую. Грунтуецца на метагеймінгу. Якім метагеймінгу? А, гэта калі ты спаборнічаеш па-за межамі звычайных... Вось так? Ты забіў? Як? Я страляла па смугу. А як ты гэта зрабіла? Не магло пашчасціць. Добра. Я заўважыла, што жанчына ў сукенцы правярала свой гадзіннік з рэгулярнымі інтэрваламі, але час шпіёна не павялічваўся. Або дурная шпіёнка, якая губляе час, або бот. 4 іншыя персанажы размаўлялі з амбасадарам. І я ўбачыў, што хоць усе яны мелі шмат магчымасцяў паставіць жучок на яго, ніхто гэтага не зрабіў. Пасля ўбачыла смугу і страліла. Халера, ты не павінна гадаць. Трэба знайсці, шукаючы візуальныя падказкі. Смугу добрая падказка. Это... Добра, ўсё адно. Цяпер я буду снайперам. Добра, я буду смугу. Эш, ты не павінна казаць мне, каго ты выбіраеш. О так, канстэбль Рэджынальд, цудоўныя шарданы. Я ведаю, што ты не смугу. Я не буду страляць у смугу. Оп, адно заданне выкананае. Яна маніпулюе табою. Сфокусируйся, Энтоні. Гэта проста словы, ён проста ходзіць навокал. Холодна, холодна. Смуглейшы, смуглейшы. Холера! Засталася одно задание. Нахуй. Ты стрелил бы на смугу. Лечу, что лепей тебя выдавал. Good to laugh. Good to laugh. That's right. Пойду прямо и спытаю. Ён усё яшчэ таращится на мяне. Так. Нефавыя папугаі такія класныя. Яны з Аўстраліі. Яны... Манеры. Манеры. Лічу, што паспрабаваць няблага і не па-гейску, што выдатна. Яны не геі, не? Яны жывуць разам, то бок яны... О, шакаладная пячэнька! Няўжо хтосьці проста выраніў яе? Сука! У маім пакоі. Яны папердоляцца.